Усіх вітаю, з вами Ежен. Поехали. Садок, школа, університет. Етапи життя чаргуються. На змену старим приходять усе нове і нове занятки і люди. Ды нам не заўсёды просто развітвацца з тым, што мы мелі. А ў пераходны перыяд мы называем сябе выпускнікамі. Калі мы пераязджаем на новую кватэру ці уладкоўваемся на новай працы, мы таксама выпускнікі. З аднаго месца крочым у другое. Іншым разам, азіраючыся ў мінулае, мы прыгадваем праведзены час з усмешкай. Мая усмешка сёння падорана маім ВНУ. У адносінах да яго я выпускнік 2013. І застануся ім нават пасля сканчэння майго жыцця. А наогул я выпускнік дзясяткі разоў. Ну вы памятаеце, з аднаго месца крочу ў другое, як і ўсе вы. Наведваць месцы, якія мы ў свой час прайшлі, досыць карысна, бо змяняемся не толькі мы, а і яны. Мой універсітэт, мой родны першы корпус. Я ледзьве цябе пазнаў пад сучасным рамонтам. Ці пакінуў ты дзе запіс пра мяне? Ці прыгадаеш, як віталіся з табою штодня? Ці штодня? Секунду. Штодня. Ці прыгадаеш, як віталіся з табою штодня? Прайшло 5 год, і я наведваю цябе. Азіраюся і не магу пазнаць. Здаецца, змяніўся ты болей за мяне. Аднак сёння я раскажу пра тое, што ні на кропельку не змянілася. Гэта студэнцкая самадзейнасць. Аказваецца, я так ссумаваўся па ёй. Я люблю яе за шчырасць аматарскага майстэрства. Студэнты эксперыментуюць са сваімі магчымасцямі, імкнуцца развіць іх, а ў актавай зале нават самым няўмекам апладзіруюць за іх спробу. І я апладзіраваў. Паапладзіруйце, калі ласка, і вы. Sit down, Lil. Сегодня мы идем веселиться! А я мучаюсь от боли со своей любовью, фотографии в альбоме. О тебе напомнят, о тебе. Кажется сильным, ласковый берег мой. Это часть меня, I really got the time. I think my daddy thinks I'm fine. Like a river, should you baby stand in the river? Holy hands on the baby is like a river. За цяжкасцямі жыцця не заўсёды ўдаецца трымаць сябе ў руках. Часам губляюцца логіка, арыенціры, матывацыя. Я раю азірацца на тыя падзеі ў мінулым, якія вы пражывалі з агнём у сэрцах. І няхай, як электрычнасць праходзіць па правадах, той агонь перадаецца ў заўтрашні дзень. І ваша жыццё будзе суцэльнай карцінай, напісанай самым прафесійным мастаком – вамі. Калі вы хочаце працягваць пераціраць звычайныя думкі, то подписывайтесь на мой канал, спадабалася відэа, ставьте дзякуй і, конечно, задавайте свои пытанні ў каментарах. Меня зовут Ежен, побачимся!